Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Збіраемся ўжо ў другую нядзелю Вялікага посту на святой Імшы. Сёння, як апосталы ў Евангеллі, як Пётр, Якуб і Ян, мы паднімаемся ў гору ў жыцці духоўным, каб убачыць Езуса, Ягоную боскасць, і каб гэтай святасцю таксама напоўніць наша сэрца. Даручаем добраму Богу ўсе нашы просьбы, нашы інтэнцыі. Святую Імшу ахвяруем аб аздараўленні і Божым благаслаўленні для Аліны і святла Духа Святога для лекара. Молімся таксама аб здароўі для папы Францішка, арцыбіскупа Тадэвуша, а таксама для Анастасіі. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты наказаў нам слухаць Твайго ўмілаванага Сына. Ажыўляй, просім, нашу веру Тваім Словам, каб, ачысціўшы зрок духоўны, мы маглі цешыцца сузіраннем Тваёй славы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Быцця. У тыя дні Бог вывеў Абрагама ў лукі і сказаў яму: «Паглядзі на неба і палічы зоркі, калі ты зможаш палічыць іх». І сказаў яму: «Такім вялікім будзе тваё патомства». Абрагам паверыў Пану, і ён залічыў яму гэта як праведнасць. І сказаў яму: «Я Пан, які вывеў цябе з Ура Халдэйскага, каб даць табе зямлю гэтую ва ўладанне». Ён сказаў: «Пане Божа, як я пазнаю, што буду спадкаемцам яе?» Пан адказаў яму: «Вазьмі для мяне трохгадовую ялавіцу, трохгадовую казу, трохгадовага барана, галоўку і маладога голуба». Ён узяў для яго ўсё гэта і рассёк іх папалам, і паклаў адну частку насупраць другой. Толькі птушак не рассёк. І пачалі злятацца да мяса драпежныя птушкі, але Абрагам адганяў іх. Як заходзіла сонца, моцны сон апанаваў Абрама, і вось ахапіў яго жах і вялікая цемра. Калі зайшло сонца, настала глыбокая цемра, і вось дым, быццам з печы, і поўны агню прайшлі паміж рассечанымі жывёламі. У той дзень заключыў Пан запавет з Абрамам, сказаўшы: Патомству твайму даю гэтую зямлю, ад ракі Егіпецкай аж да вялікай ракі, ракі Еўфрат. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Пан ахова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Пан маё святло і маё збаўленне. Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу, змілуйся нада мною і адкажы мне. Пра Цябе кажа маё сэрца: «Шукайце Ягонага аблічча». Пан маё святло і маё збаўленне. Буду шукаць Твайго аблічча, Пане, не хавай ад мяне свайго твару. Слугі свайго не адкідай у гневе, Ты мая дапамога, не адкідай мяне. Пан маё святло і маё збаўленне. Веру, што ўбачу дабрыню Пана у краіне жывых. Спадзявайся на Пана, будзь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Пан маё святло і маё збаўленне. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філіппінаў. Наследуйце мяне, браты, і глядзіце на тых, хто паступае паводле ўзору, які маеце ў нас. Бо многія, пра таго часу казаў вам, а цяпер нават з плачам кажу, паступаюць, як ворагі крыжа Хрыстовага. Іхні канец пагібель, іхні Бог чэрэва, і слава іх у сораме іхнім. Яны думаюць пра зямное, а наша айчына знаходзіцца ў нябёсах, адкуль мы чакаем Збаўцу, Пана Езуса Хрыста, які пераменіць наша прыніжанае цела ў падабенства свайго услаўленага цела, праз дзеянне моцы, якой Ён можа падпарадкаваць сабе ўсё. Таму, мае браты умілаваныя, па якіх сумую, радасць і вянец мой, так трывайце Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. З воблака светлага пачуўся голас Айца: «Гэта Сын мой умілаваны, Яго слухайце». Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус узяў з сабою Пятра, Яна і Якуба і ўзышоў на гару памаліцца. І калі ён маліўся, выгляд твару ягонага перамяніўся, і вопратка ягоная стала бліскуча белай. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Майсей і Ілля. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягоны адыход, які ён павінен здзейсніць у Ерусаліме. Пётр і тыя, хто быў разам з ім, былі змораныя сном. Калі ж абудзіліся, Убачылі славу Яго і двух мужоў, якія стаялі разам з Ім. А калі яны адыходзілі адтуль, Пётр сказаў Езусу: «Настаўнік, добра нам тут быць. Паставім тры шатры: адзін для Цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі». І ведаў ён, што казаў. Калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх. І спалохаліся яны, калі увайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта Сын мой выбраны, Яго слухайце». І калі гучалі гэтыя словы, Езус апынуўся адзін. І маўчалі яны, і ў тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Мае дарагія, як добра слухалі Слова Божае, самае найважнейшае цяпер для вучняў Хрыста, так ім добра было, што прыснулі. Поэтому стараемся, каб падчас гэтай малітвы, дзе Езус самы галоўны, мы таксама уважна слухалі. Сёння Слова Божае дае нам сапраўды асаблівыя словы. Мы, якія ўжо перажылі і велікапосныя рэкалекцыі, мы, якія ўжо другую нядзелю Вялікага посту перажываем, шукаем далей сіл і натхнення, каб вытрымаць у гэтых пастановах, каб змяняцца, каб сапраўды яшчэ больш злучацца на малітве з Панам Богам. І сёння, каб трошку нас падбудаваць, Евангелие і чытанне першае даюць нам асаблівых выбранцаў Божых, такія асаблівыя прыклады. У першым чытанні мы маем каго? Пра каго было ў першым чытанні? Дзеці, думаем. Пра Філіпа. Пра Якуба. Пра Іосіфа. Не, пра Абрагама. О, наконец-то. Ну, будзем зараз выцягваць з вас гэтыя веды і тое, што слухалі. Сёння ж там нават Пан голас з неба сказаў: «Гэта Сын мой мілаваны, Яго слухайце», поэтому слухаем. Гэта сапраўды Божы выбраннік. Выбраў яго, ён мусіў прайсці шмат кіламетраў, каб дайсці да гэтай зямлі абяцанай. Але таксама мы чуем, як сёння Пан Бог заключае з ім запавет. Заключае і абяцае: «Паглядзі на неба, на зоркі, такое будзе тваё патомства». І Пан Бог выконвае гэтыя абяцанні. Калі перадусім нараджаецца яго сын Ісаак, і потым сапраўды Абрагам, як патрыярх, стаў айцом усіх народаў. Таксама у Евангеліі маем траіх апосталаў. Ну, вспоминаем имена, какие там апостолы были. Кто самый главный апостол? Петр, молодец, кто-то там сказал, уже добра прогучало. Вторые. Якуб, молодец. Непэўна, яшчэ адзін астаўся. Ян. Тры апосталы, якія сапраўды выбраныя былі, сёння ідуць у гару памаліцца. Ідуць разам з Езусам і бачаць ягоную боскасць. Это мы сёння такія самыя. Прыйшлі да Езуса Хрыста на святую імшу. Бачым сапраўды, што Бог выбірае канкрэтных людзей і выбірае таксама і нас, каб мы усе, хто тут ёсць, праз выпаўненне штодзённых абавязкаў, праз тыя пакліканні, якія да нас Пан Бог даў, праз штодзённую верную навуку, праз паслухмянасць бацькам, праз любоў адзін да аднаго, мы маем стаць святымі. Да гэтай святасці нас заклікае Пан Бог. Па-другое, ведаем, што не заўсёды так добра ўсё получаецца, і поэтому Пан Бог нас сёння як бы прымушае, каб мы трошку пастараліся, штосьці зрабілі са сваім жыццём духоўным. І па гэтаму Слове Божым Пан Бог доўга не чакае, але заўсёды людзей бярэ за руку і кудысьці выводзіць. Абрагама вывеў з ягонага шатра. Напісана: Бог вывеў Абрагама вонкі і сказаў яму. Сапраўды, можам так прывыкнуць і да нашага камп'ютара, можам прывыкнуць да нашага тэлефона, да ўсяго, што ёсць, і нават і пра Пана Бога ў гэтым забыць. І поэтому трэба нас узяць за рукі і вывесці з гэтага ўсяго, каб паглядзець на гэты свет трошку інакш. Таксама і Пётр, Ян і Якуб. Таксама Езус бярэ іх і цягне на гару, каб таксама трошку прайшліся, каб не толькі сэрца добра потым біла, каб добрага свежага паветра набралі, але перадусім, каб выйшлі з гэтай шумнасці штодзённай, бо ў гарах цішыня і сапраўдная, і каб сапраўды маглі спаткацца з Хрыстом, што мы сёння чынім, бо мы ж паслухмяныя сыны і дачкі Божыя, і сёння верна выконваем запаведзь: памятай дзень святы святкаваць. І, выконваючы гэтую запаведзь, чынім для сябе шмат добрага, чынім шмат для нашага збаўлення. Конечно, трудно не раз выбрать Пана Бога. И поэтому сегодня взял такую лампочку, такую асаблівую, это мне от бабулі досталося, такая еще советская, или уже на электричестве. І яна такая асаблівая паказвае рэч. Бо сёння мы шмат чулі пра святасць, пра тое, што адзенне было бліскуча белае, што з аблічча Хрыста прамянілася. Поэтому прынёс яе я. Маем гэтую асаблівую ласку Божию. Святасць, якую Пан Бог запаліў у нашым сэрцы пры сакраменце хросту. Але ведаем добра нас. Ёсць недасканаласці, ёсць грахі, і поэтому гэтае святло можа ўвесь час прыгасаць, прыгасаць, прыгасаць. А можа і ўвогуле стацца. Так можам зацвердзецца ва ўсіх грахах, што можа і так стацца. Поэтому сапраўды сёння мы прыходзім да Езуса, і Вялікі пост — гэта час, каб знову запалілася іскрынка, і каб мы ўсё больш і больш удасканальваліся, не толькі так свецячы, але ярчэй, ярчэй і ярчэй. Каб гэтая святасць ад нас папросту біла і была бачная у штодзённасці. Каб хтосьці, нават бачачы нас здалёк, сказаў: «О, вось сапраўдны хрысціянін, з яго можна прыклад браць, бо любіць адзін аднаго, адзін аднаму дапамагае». Сёння ў Слове Божым мы чуем вельмі важныя словы. «Гэта Сын мой выбраны». Сёння мы гэтыя словы павінны ўзяць глыбока да сябе. Бо кожны з нас выбраны. Выбраны як сын, выбраны як дачка. І поэтому ўсё мы павінны зрабіць, каб не загубіць свайго жыцця духоўнага, не загубіць, не патушыць гэтай святасці, але каб сапраўды быць святымі. Няхай для гэтага нам служыць час Вялікага посту. Знаходзьце час для малітву, не толькі на святой імшы, это самая ідэальная малітва, але таксама праз чытанне Слова Божага штодзённа. Каб стаць святым, трэба штодзённа быць святым. І поэтому зрабіце штодзённасць, вашу штодзённасць Божую, праз памяць пра Пана Бога, праз просьбу, каб Ён благаславіў, і праз вернае трыванне пры Ім у гэтай святасці, да якой сёння заклікае Пана. Патушыць электроэнергію, каб вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас. Пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які сваёй любоўю яднае ўсіх людзей у адну сям'ю, узнясём пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён у сваім навучанні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі ўнутраную свабоду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, якім найбольш патрэбныя нашыя малітвы, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы ўмелі выкарыстаць гэты час Божай ласкі ў імкненні да хрысціянскай дасканаласці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Даручаем добраму і міласэрнаму Богу усе нашыя просьбы, інтэнцыі, з якімі прыходзім на гэтую святую імшу. Молімся аб аздараўленні, Божым благаслаўленні для Аліны і святла Духа Святога для лекараў. Молімся аб ласцы здароўя для папы Францішка, арцыбіскупа Тадэвуша, для Анастасіі. Молімся аб нашым навяртанні для кожнага з нас. Просім за тых, хто, можа, адышоў ад веры. Молімся за тых, хто яшчэ не пазнаў Хрыста адвечнай праўды. Просім аб супакоі ў свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пачуй, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, напоўненыя Тваімі дарамі, служылі Табе з чыстым сэрцам праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Ісус Христос, Бог чалавек, наш Збавіцель, сёння і заўсёды. Ісус Христос, Бог чалавек, наш Збавіцель, сёння і заўсёды. Ісус Христос, Бог чалавек, наш Збавіцель, сёння і заўсёды. Ісус Христос, Бог чалавек, наш Збавіцель, сёння і заўсёды. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа, шчыра просім Цябе, няхай гэтая ахвяра ачысціць нас ад правінаў і асвяціць душы і целы Тваіх верных, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у велікодных святах праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць ззянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі у небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 27. Дай сважитку, яким укрити, ця неба вічно створити, Нехай на полю саду наших вольних, раду Вечной тревоги. Вітаю вам, наш свято собрание, и сердца учиняє. Люди, придите, отчуйте смотрите, легче успеете. Вітаю вічного раю, ой, поле, сонце Бог сердце контристай, не забои. Ісус приймає. Вітай, спожитку, яким укрити, святий неба вічно створити. Вітай на волю, що дом наших вольних, радость спокойный. Вітай, криниця, приймімо самоту світу, тобі присутні, і для всіх вірних законності Божої, вічної пригоди. Вітаю вам, що святе Люди, прийдіть, отчуйте смотрите, легче успеете. Вітаю древа вічного раю, от себе Бог життя дайте, хто коштує до смерті нам близькой, не забоится. Вітая дзіна нашых сэрцаў радасць, праведным душам ціхая ласкавасць. Сёння цябе мае слёзы шукаюць, клічуць, узываюць. Нумар 47. Дзякуем Табе, Хрысце, славім мы Цябе, Божа. Хто праз крыж ахвяру свет грэшны збавіў. Дзякуем Табе, Хрысце, славім мы Цябе, Божа, Хто праз крыж ахвяру свет грэшны збавіў, Хто праз крыж ахвяру свет грэшны збавіў. Дзякуем Табе, Хрысце, славім мы Цябе, Божа, Хто праз крыж ахвяру свет грэшны збавіў, Хто праз крыж ахвяру свет грэшны збавіў. Молімся. Міласэрны Ойча, прыняўшы Найсвяцейшы Сакрамант, дзякуем Табе за тое, што на зямлі нам даеш удзел у жыцці нябесным, праз Хрыста Пана нашага. Аб'явы душпастырскія. 19 сакавіка у сераду урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Святыя імшы ў 8 гадзін раніцы, 15 і 19. У гэты дзень усе вернікі маюць абавязак удзельнічаць у святой імшы і ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Кожны дзень трывае наверна да святога Юзафа. Кожную пятніцу Вялікага посту вельмі сардэчна запрашаем на святую імшу ў 19 гадзін, а пасля на набажэнства крыжовага шляху, якое на гэтым тыдні 21 сакавіка правядзе суполка абароны жыцця. Запрашаем усіх, асабліва дзяцей і моладзь. Кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 спяваем песні жальбы. Сённяшняя трэцяя нядзеля месяца інвестыцыйныя складзеныя ахвяры цалкам прызначаюцца на будову, за якія шчыра дзякуем. Як штогод, заахвочваем да чыннага ўдзелу ў прыгатаванні вербачак на вербную нядзелю. Усе ахвяры будуць прызначаныя на будову. Па благаслаўленні мітрапаліта Мінска-Магілёўскага штодзённа падчас Вялікага посту у сямі касцёлах Мінскага рэгіёна па чарзе адбываецца адмысловае набажэнства з выстаўленнем Найсвяцейшага Сакраманту, спевам песняў жальбы і тэматычным разважаннем. Расклад на дошцы аб'яваў, якія гэта святыні. Ёсць таксама спецыяльныя картачкі пілігрыма, дзе можна хадзіць па ўсіх касцёлах, маліцца, такая пілігрымка пэўная, і таксама здабываць подпісы. У Гатава ў чацвер то очередь 10 минут, пока все автографы раздал, поэтому вот такая асаблівая быць пілігрымамі надзеі па-сапраўднаму. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у Найсвяцейшым Сакраманце ад 14 до 19. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў, аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тых, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны. Асаблівым чынам памолімся за нашага арцыбіскупа Юзафа, юбілеі, хто чакае і нарадзіў дзяцей. Памолімся аб ласцы здароўя для папы Францішка, для арцыбіскупа Тадэвуша. Просім аб ласцы здароўя для нашай арганісткі Анастасіі. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Добра, што ўсе ўсталі. Яшчэ тут сястры Анны ў тую нядзелю не было, поэтому няхай сестра Анна трошку паслухае добрых слоў ад усёй нашай парафіі. Сестра Анна, прывітанне. Некалькі слоў наконт 8 сакавіка. Вельмі ўдзячныя, што вы ёсць у нашай парафіі, таму што вы 100% з'яўляецеся прыкладам жаночага служэння Хрысту. І для кожнага дзіця, якое першы раз прыходзіць на катэхезу, як сёння ксёндз Аляксандр паказаў, вы нібыта включаеце ліхтарык, з'яўляецеся променем, які скрозь сучасны свет вядзе дзяцей да Хрыста. Аднак не толькі для дзяцей, але і для бацькоў. Канешне, кожны сам мае жаданне набліжацца ці адыходзіць ад гэтага ліхтарыка, але тое, што вы ёсць і з'яўляецесь гэтым променем, за гэта вялікі дзякуй. І даруем усе гэтыя інтэнцыі, яшчэ раз усіх і жанчын таксама заадно. Святога Юзафа будзе поэтому і мужчын даручым усіх. Апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша і заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. На гэты час Вялікага посту, духоўнага ўзрастання, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Божа наш Ойча, няхай Тваё благаслаўленне заўсёды будзе з вернымі Тваімі. Учыні іх адданымі паслядоўнікамі Евангелля Твайго адзінароднага Сына, каб яны заўсёды імкнуліся да хвалы, ззянне якой на яго абліччы дадзена было ўбачыць апосталам, і шчасліва яе дасягнулі праз Хрыста Пана нашага. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Будзе Божая міласць, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Бо Ён святло жыцця майго. Будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Бо Ён святло жыцця майго. Няхай будзе пахвалёны Свяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага.